Что? Ну і што рабіць? Перакрыжаванне 4 дарог. Напрамкі. Пойдем напрамкі? Ну що, як у 26-м годзе, напрамкі. Напрамкі. Дрэва нешта разляглося напрыканцы 25-го года. Как? Мусіць, вельмі стамілася. Головой. Ён усім целам, мне здаецца, дубіць. Працуе. Спалілі. Мне спадабалася, што я кажу пра яго цела. Стой, схаваўся, стой. О. Онлайн. Які папрыгунчык.
сколько їх тут? Ого. Путінне укривище. Так плескаються, нібито є у сауні.